każdym momencie o żywy chlebie nasz w tym sakramencie. O żywy chlebie nasz w tym sakramencie. Wielbię Ciebie w każdym momencie. O żywy chlebie nasz w tym sakramencie. O żywy chlebie nasz w tym sakramencie. Wielbię Ciebie w każdym momencie. O żywy chlebie nasz w tym sakramencie. O żywy chlebie nasz w tym sakramencie. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Amen. Пан з вами. И с Духом Твоим. Калі ўсё было ахоплена глыбокай цішай і падышла сярэдзіна ночы, Твоё ўсемагутнае Слово, Пане, сышло з неба з каралеўскіх пасадаў. Гэтымі словамі антыфона на ўваход распачынаем святую імшу у другую нядзелю пасля нараджэння Пана. Падчас гэтай святой імшы я малюся аб ласцы жыцця вечна для памерлай Буйко Яніны. На пачатку святой імшы перапросім Бога за нашу грэшнасць і недасканаласць. Спавядаюся Богу ўсемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшу я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу найсвяцейшую, заўсёды Пану Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, і адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Amen.
служіння Богу, а на землі супокой людям доброї волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе для великой хвалы Твоей, Пане Боже, Владару Небесный, Боже, Отче Всемогутный, Пане Сыне Единородный, Иисус Христе, Иисус Христе, Gloria in excelsis Deo, Gloria, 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 Gloria in excelsis Deo, Gloria, Gloria. Panie Boże, Baranku Boży, Synie Ojca, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Jaki bierzesz na siebie grzechy światu, przyjmij molenie nasze, jaki siedzisz praworuч Ojca, zmiłuj się nad nami. Bo только Ty święty, Только Ты наш Бог, только Ты Wywyższy Jezu Chryste, z Duchem Świętym uchwale Boga Ojca. Gloria in excelsis Deo, Gloria, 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 Gloria in excelsis Deo, Gloria. Молимся, усемогутный вечный Боже, светло верного люду, ласкаво наполнил весь свет Твоею хвалою, и дай познать Тебе усім народам узянні Твоей правды, праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобой живе и владарит у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Amen. Читання книги мудрости Сираха. Похвала мудрости у ёй самой, и прославлена будзе яна сярод свайго народа. На сходе Найвышэйшага яна открывае вусны свае, и перед ягонай магутнасцю будзе усхваляць сябе. Тады загадаў мне стварыцель усяго, той, хто стварыў мяне, вызначыў месца для майго шатра і сказаў: у Якубе пасяліся і ў спадчыну прымі Ізраіль. Спрадвеку, у самага пачатку, ён стварыў мяне. І ніколі я не перастану існаваць у святым шатры, перад ім я служыла і так умацавалася на Сіёне. Ён таксама даў мне адпачынак ва умілаваным горадзе, у Іерусаліме улада мая. Укаранілася я ў праслаўленым народзе, ва ўласнасці Пана, у спадчыне ягонай. Гэта Слова Божие. Слово сталося телом и поселилося меж нами. Слово сталося телом и поселилося меж нами. Хвали Иерусалим Пана, прославляй Сион Твоего Бога, бо ён умацовае засуд
сталася телом и поселилася між нами. Ён усталёвае мир на твоих межах и насычае тебе отборною пшеницей. Ён посылае слово свое на землю, вельми хутка летит яго слово. Слово сталася телом и поселилася між нами. Ён обвестил слово свое Якубу, постановы своей присуды Израилю. Ніякому народу больш так не учинил, яны не ведают присудов ягоных. Слово сталася телом и поселилася між нами. Читание послания святого апостола Павла до Ефесцев. Благословенный Бог и Отец Пана нашего Иисуса Христа, який благословил нас у Христе усяляким духовным благословением на небесах, бо Он выбрал нас у им перед створением свету, как мы были святыми и беззаганными перед им у любови. И Он предвызначил нас для усыновения праз Иисуса Христа, поводле уподобання своєї волі, для хвали своєї прославленої ласки, якою Он одарив нас своумилованным. Почувши про вашу веру у Иисуса Христа и про любовь до всех святых, не перестаю дяковать за вас Богу, успоминаючи вас у молитвах своих, как Бог Пана нашего Иисуса Христа, Отец славы, дал вам духа мудрости и объявление упознания Его, и просветлил в очи сердца вашего, каб вы ведали, у чым надея покликання Ягонага, і якое багацце слаўнай спадчыны Ягонай сярод святых. Гэта Слово Божие. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Хвала Тебе, Христе, якого обвестили народам. Хвала Тебе, Христе, у якого поверив свет. Аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читання Святого Євангелія поводле Яна. Хвала Тебе, Пане. На початку було Слово, і Слово було у Бога, і Богом було Слово. Яно було у Бога спрадвеку, усё праз Його сталося, і без Його нічого не сталося з того, що сталося. У ім було життя, і життя було світлом людей, а світло світить у темрі. І темра не огарнула Його. Було світло правдиве, яке освятляє кожного чоловіка, який приходить на світ. У світі було, і світ праз Його стався, і світ не познав Його. Прийшло до свого, і своє Його не прийняли, а тим, хто прийняв Його, дало владу стати Божими дітьми. Тим, хто вірить у ім'я Ягоне, хто не від крові, не від жадання тіла, не від жадання мужа, але від Бога народився. Слово сталося тілом і поселилося між нами. І бачили ми славу Ягону, славу, якою має до Отця одинородний, повний ласки і правди. Гэта слово Пана. Хвала Тебе, Христе. Присядьте на хвилинку. Поважаныя, сёння у нас другая нядзеля пасля нараджэння Пана. Мы святкуем перыяд Божага нараджэння і глядзім, можа, калядныя фільмы, можа, атрымліваем асалоду ад сустрэч з блізкімі і роднымі,
Можа, спяваем, ці трохі напяваем, ці слухаем рэлігійныя песні, па-іншаму, якія мы называем калядкамі. Мы любуемся ілюмінацыяй, святлом на елках, а таксама з кожным годам бачым, што гэта робіцца ўсё больш такім прыгожым, больш вытышным, такім мудрагілістым. І часам можам заўважыць, што гэтае святло, усе гэтыя радасныя, напрыклад, аздабенні ці гэта мішура робіць свята Божае нараджэння менш такім калядным. Дзякуй Богу, што мы жывем у такой краіне, дзе не насуваецца, не навязваецца рэлігійнасць іншых вызнанняў, кожны мае сваю веру і мае свае каштоўнасці, але часам можам заўважыць у апошнія часы, што часцей і часцей у нас, хрысціянаў, застаецца такое пачуццё, калі іншыя спрабуюць гэтае Божае нараджэнне як бы скрасці, хочуць яго неяк змяніць, і каб мы не чулі гэтую асалоду ад гэтага Божага нараджэння. Спевы калядных песень, якія мы чуем, часам замяняюцца меладычнымі папсовымі матывамі. Іншы раз гэта цёплая атмасфера і прыемны клімат ад сямейнага сустракання Божага нараджэння змяняецца нейкімі карпаратывамі, нейкімі іншымі празднаваннямі гэтага Божага святага. Таксама гэты колер, гэты прыемны свет віфлеемскай зоркі часам непрыкметны з'яўляецца сярод гэтых тысячы ці мільярдаў маленькіх агеньчыкаў на елках, а можа і па ўсім горадзе Ліда. Часам гэтыя гірлянды, гэтыя збудаванні так і кажуць, што ёсць свята. А калі задаемся гэтым пытаннем, а ўвогуле што за свята, то рэдка можам адказаць, што гэта свята Божага нараджэння, свята Езуса Хрыста. Таму, калі задаем, для каго або для чаго увогуле існуе гэта свята, цяжка нам адразу адказаць на гэта пытанне. Аднак, незважаючы на гэта, Езус нам дае надзею. Ніколі не позна вярнуцца да Яго, пазбавіцца ад сябе, таму што сёння Божае Слова кажа нам, што ўсе, хто выбраў Яго, атрымалі ўладу стаць сапраўднымі дзецьмі Божымі. А гэта ўжо ёсць вялікай рэччу. Сіла, якая робіць кожны перыяд Божага нараджэння, часам нашага нараджэння, робіць вялікі цуд. Кожная Еўхарыстыя, кожная сустрэча з Панам Богам таксама робіць вялікі цуд. Мы простыя людзі, праз тое, што Езус Хрыстос нарадзіўся і потым збавіў нас, робімся таксама дзецьмі Божымі. Праз тое, што мы запрашаем Езуса Хрыста у нашае сэрце, мы атрымліваем асалоду ад таго, што стаёмся таксама часткай гэтага Божага жыцця. Калі мы, напрыклад, таксама пакланяемся Езусу Хрысту у найсвяцейшым сакраменце, або калі мы сустракаем Яго ў іншым сакраменце, часам здаецца, праз гэтую мішуру не можам нічога зрабіць добрага. Адно свята, другое свята, але як сёння слухалі ў Евангелі, мы сталіся сведкамі гэтага слова. А што гэта за слово, пра якое мы чулі ў Евангелі? З грэцкага слова азначаецца сэнс або мэта кожнага стварэння. І гэтаю мэтай з'яўляецца Езус Хрыстос. Менавіта Ён з'яўляецца пачаткам, сэнсам і зместам усяго, што ёсць на гэтым свеце. Ён з'яўляецца тым Богам, які стаўся чалавекам для кожнага з нас, браты і сёстры. Ён той тварэц, гэты стварыцель сусветы, які прыйшоў на зямлю, але свае яго не прынялі. І хоць аж праз гэтыя калядныя песні, якія сталіся, можа, трохі папсовымі, праз гэтыя шмат агеньчыкавыя елкі і розныя вітрыны, якія мы бачым
мы павінны быць тымі сведкамі, якія нясуць добрую вестку іншым людзям. Таксама, каб праз нашае прыняцце гэтага Божага Сына у нашае сэрцы, у нашыя дары, у нашыя дамы, а таксама у нашыя сем'і, мы сталіся прыкладам прыняцця Божага Слова, незважаючы на розныя пандэміі, розныя абставіны ў нашай краіне. Ён стаўся чалавекам, каб прынесці радасную вестку кожнаму ў нашае сэрца, што кожны з нас з'яўляецца Божым дзіцём. Кожны з нас мае радасць таго, што можа быць збаўлены. Кожны з нас таксама мае шчасце, незважаючы на гэтыя абставіны пандэміі. Можа, у гэтым годзе не кожны з нас можа атрымаць благаслаўленне каляднага дому ад святара. Будзьма мы тымі, можна сказаць, маленькімі святарамі, которые ў сваёй сям'і, як бацька або маці, можа, як бацькі або дзеці, будзем адны аднаму даваць гэтае благаслаўленне. Можа, праз тое, што мы з'яўляемся гаспадаром гэтага дому, асвячаема нашымі словамі, нашымі ўчынкамі, нашыя дамы, а таксама наша асяроддзе. А праз гэта Божае Слово, якое прыйшло на свет, таксама будзе ў нашых сэрцах. Амин. Вызнаем нашу веру, веру адзінага Бога, Айца Усімагутнага, Czekaj o воскрешение померлих. Да Бога, який у своей безмежной мудрости и любови покликав нас до життя, узнесем супольные молитвы и просьбы. Молімся за Христовы касцёл, каб праз сакрамент ён мог усюды сведчыць аб любові Бога да чалавека. Цябе просім. Молімся за святога Айца, каб ён быў айцом і братам для ўсіх людзей на зямлі. Цябе просім. Молімся за моладзь, каб, набываючы веды аб жыцці і сусвеце, яна паглыбляла таксама свае веды пра Пана Бога. Цябе просім. Молімся за тых, хто сее ненавісць у сэрцах людзей, каб нашыя малітвы і ахвярнасць прычыніліся да іх навяртання. Цябе просім. Молімся за тых, хто знаходзіцца ў шпіталях, турмах, каб яны таксама пачулі добрую навіну пра збаўцу, які прыйшоў на зямлю. Цябе просім. Молімся за нас, сабраных каля алтара Пана, каб мы сярод штодзённых цяжкасцяў умелі захаваць унутры спакой. Цябе просім. Молимся об ласцы жыцця вечнага для памерлай Бойко Яніны. Цябе просім. Пане Езу Хрысте, збаўца свету, выслухай малітвы Твайго касцёла і прывядзі ўсіх людзей да дасканалай любові і радасці вечнага жыцця, які жывеш і валадарыш праз усе векі вечныя.
Молитесь, браты и сестры, как мы вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прими ахвяру с рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам. Ласкавый Ойче, освяти гэты дары збавенным нарадженнем Твоего Сына, які показал нам шлях правды и обещал життя вечное, праз Христа, Пана нашего. Amen. Pan z Wami. Uгору серце. Подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, усемагутны вечны Божа. Бо праз таямніцу уцелаўлёнага слова заззяла для вачэй нашай душы новае святло Тваёй хвалы. Каб мы, пазнаючы Бога у бачнай постаці, былі ім узнесеныя да любові небачных рэчаў. Таму неба і зямля з захапленнем спяваюць Табе новую песню, і мы з усімі хорамі анёлаў праслаўляем Цябе, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Госанна, госанна, на вышине, госанна, госанна, на вышине. Благословленный, кто приходит в имя Пана. Госанна, госанна, на вышине. Госанна, госанна, на вышине. Госанна. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это великая таямница веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иису, Вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя в хвале. Вспоминаючи смерть и мертвое повстание Твоего Сына, ахвяром Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавлення, дякуючи, что учинил нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой, розсіяний по всім світі, удоскональ його у любові разом з папом нашим Францишком, біскупом нашим Олександром і усім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які паснули в надії на воскрешення, і про усіх, хто у Твоїй ласці дійшов з гэтага світу. І дозволь ім убачить святло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб мы заслужили удел у житті вечным, у єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марии, со святым Юзефом, ее обранником,
со святыми апостолами і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і у Христе, Табе, Боже Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Сын Божий стаўся чалавекам, каб мы маглі стаць дзецьмі Божымі. Таму поўныя ўдзячнасці асмельваемся казаць. Просім Цябе, Пане, збав нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні наші, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Бо Тваё валадарства. Пане Jesу Христе, Ty сказав апостолам Твоїм, «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грахи наши, але на веру Костела Твоего. І будь ласкавы згодна з Твоей волі, дарыць яго супокоем і єднасцю, які живеш і владариш на веки вечные. Супокой Пана нехай заўсёды будзе з вами». Передайте ближнему знак супокою. Баранок Божий, бо той, хто бере на себе грахи світу, благословлене, покликане на вечеру Єгоною. Пане, я не вартий, каб Ти вийшов до мене, але скажи тільки слова, чи струня на душу.
тихая, зарыста, суча сина, народила дева чиста, Бога Сына. По загаду Пана Бога вселился, как нас вызволить от греха объявился. По загаду Пана Бога вселился, как нас вызволить от греха объявился. Народила Дева Мати у Бядоте, у вовицы, у нестарших, у клопоте. И над гэтым Божа Мати бедовала, и колышучи дитятка заспевала. И над гэтым Божа Мати бедовала, и колышучи дитятка заспевала. Спи, мой миленький сыночек, звался свету, выбачай, мой голубочек, бедность гэту. Нямачым тебе, сыночек, спалівати, твои рученьки пригожи прикрывати. Нямачым тебе, сыночек, спалівати, твои рученьки пригожи прикрывати. Не погасил ты прийти, как на свет гэты, у сукеночку мяне ты не одеты, толькі сенцем тут тебя я отуляю. Не выгоды, можа, гэты больш справляю, толькі сенцем тут тебя я отуляю. Не выгоды, можа, гэты больш справляю. Тільки зоряк на небі ясних, тільки одна захопляє мене, що народилася ночью ясна, дивной новиной в Вифлееме. Что народилася ночью ясна, дивной новиной в Вифлееме. Глория голос несется в вышине, анёлы вестку для нас принесли. Сегодня нам Бог послал своего Сына, вечную радость неба и земли. Сегодня нам Бог послал своего Сына, вечную радость неба и земли. Молимся. Пане наша Божа, покорно Тебя просим, праз гэты сакрамент очисти нас от грешных схильностей и да поможи досягнуть жаданого збавления праз Христа Пана нашего.
Panie Jezu, про заступництво Марии, Матери Твоей, якая народила Тебя с любовью, а так само про заступництво святого Юзефа, человека доверу, який опіковався Тобою після народзінаў. Прошу Тебе у інтенції гэтага ненародженага дзіцяці, якое духовно хочу усыновить, якое знаходится у небяспецы аборту. Прошу, дай яго бацькам любоў і адвагу, каб яны не забівалі свайго дзіцяці, а пакінулі яму жыццё, якое Ты сам гэтаму дзіцяці прадвызначыў. Душпастарскія аб'явы, святружанец на гэтым тыдні просім правесці наступныя ружанцовыя групы. У панядзелак звеставанне Пана, у ўторак Маці Божай Тройчы Цудоўнай, у сераду каралевы пабожных школаў, у чацвер о 18 гадзіне каралевы супакою, у пятніцу каралевы апостола, у суботу Маці Божай Суадкупіцельніцы, у нядзелю о 18 гадзіне Маці Божай Суцяшальніцы. На гэтым тыдні ў літургіі адзначаем 6 студзеня, у чацвер, урачыстасць аб'яўлення Пана. Касцёл у гэты дзень успамінае пакланенне мудрацоў з усходу, што прынеслі дзіцятку Езусу свае дары золата, ладан і смірну. Касцёльная традыцыя называе гэтых мудрацоў таксама каралямі, адсюль іншая назва свята «Тры каралі». У гэты дзень кожны католік мае абавязак прысутнічаць на святой імшы, і ў гэты дзень святай імшы ў нашым касцёле адбудуцца ў 9, 11, 13 і вечарам у 18:30. Падчас кожнай святой імшы будзе асвячэнне крэйда і кадзідла. Калі ў кого ёсць дома крэйда, просім прынесці з сабой для асвячэння. 6 студзеня сусветны дзень місійны дзіцяці. Таксама гэта першы чацвер месяца молімся аб шматлікія святыя пакліканні да святарства, манаскага жыцця і місійнага служэння. Ахвяраванні, складзеныя 6 студзеня падчас святых імшаў, будуць прызначаны на патрэбы духоўнай семінарыі ў Гродні. 7 студзеня, першая пятніца месяца, асаблівым чынам ушановам Найсвяцейшае сэрца Пана Езуса, набажэнства ўзнагароджання сэрца збаўцы о 9 гадзіне пасля супольнага ружанца. У наступную нядзелю, 9 студзеня, свята Хросту Пана. Яно завяршае перыяд Божага нараджэння, хоць у традыцыі яшчэ да 2 лютага спяваюцца калядкі і не разбіраюцца стаенкі. 9 студзеня пасля святой імшы гадзіне 13 у 14:30 адбудзецца святочны калядны канцэрт музыкі эпохі барока, на які ўсіх шчыра запрашаем. Прыпамінаем, што можна запісацца на душпастарскую візітацыю, прынимаем запрашэнні на каляду, просім стварыць гэтыя спісы. Хто жадае атрымаць Божае благаславенне і хочуць, каб святар наведаў іх дом і сям'ю з асвячэннем. Перадавайце шчыра віншаванні нашым братам і сёстрам праваслаўным, якія на гэтым тыдні будуць азначаць свята Божага нараджэння. Няхай нованароджаны Христос узбагачае нас усіх духам мудрасці, любові, міласэрнасці і трываласці, а таксама дарова супакоем, радасцю, шчасцем і новай надзеі. Шчыра дзякуем усім за супольную малітву, за складзеныя ахвяраванні і за ўсялякую аказаную дапамогу. Няхай вас добры Бог узнагародзіць. Для радасці калядных спатканняў у дамах нашых парафіян, а таксама на тыдзень працы і абавязкаў прыміце з верай Божае благаслаўленне, а пасля благаслаўлення будзе аднаўленне адараці на свяцейшага сакраменту. Пан з вами. Няхай благословить вас Бог Усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Ідзіце ў супакоі Христа. О збавчого годно чти, солю до небес ведешь, брат, ну и строги верных ти, дай силы помоц зесли нам, еднему в Троице владце зем, нех będzie chwała w każdy czas, niech on wieczystym życiem swym Ojczyznie rajskiej darzy
Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.